Слава Тобі, Господи, слава Тобі. У ім'я Отця і Сина і Святого Духа, сідайте, коли ласка, дорогі брати і сестри, сьогоднішнє свято Добровещення, один со спевов тропар этого свята називає початком нашого збавлення. І ми, коли ось переживаємо це свято, коли переживаємо подвойне свято, так само свято нашої незалежності, да і ввогуле початок весни, у них так супало с такой календарной весной, с такой климатичной весной, потеплело, неяк так сталося больш утульно на дворы. І нам хочеться нейкай надеї, нам хочеться заўсёды нейкай, ось у гэтыя веснавыя дні нам хочеться спадзявацца на тое, што ўсё будзе добра, нам хочеться спадзявацца на лепшае. І гэтае свята, яно так, добравешчанне, яно гаворыць нам аб тым, што будзе добра, што яно абвяшчае добро гэтае свята. Але паглядзіце, дарагія браты і сёстры, што ў нашым чалавечым разуменні, як яно разумеецца добро? Добро разумеецца ў тым, што ось у нас зараз кепска, а завтра у нас буде все добре. Завтра адыдуць все наши злыбеты, клопоты, там, хваробы, эпидемия скончится, все проблемы пойдут, зайдуць, у нас там гроши з'явяцца, я не ведаю, там усе нейкія наши проблемы, якія у нас есть у жыцці, якія нас хвалююць, яны адыдуць. Але калі мы будем разважаць і глядзець на біблійную перспектыву, калі мы пачытаем Евангелие, пачытаем, што ж здарылася з Багародзіцаю пасля тых словаў, якія яна пачула ад анёла, і пасля таго, як яна выказала сваю гатоўнасць, то гэта зусім не тое, аб чым мы марым. Гэта зусім не тое шчасце і тое супакой, не зусім тое добро ёй абвясціў анёл, пра якое мы ў нашым зямным чалавечым разуменні марылі бы. Бо што з ёй здарылася? Па-першае, яна сказала так Богу. Так сказала, але гэта не значыла, што ў яе пасля гэтага так усё ў жыцці пайшло добра. Не, наадварот, усё ў жыцці ў яе пайшло наперакосяк. Гэтага зямнога шчасця, якое, напэўна, там яна як жанчына хацела, там муж, дзеці, супакой, там сям'я, і як у старажытнасці гэта заўсёды ва ўсіх народаў, у тым ліку і ў Ізраілі лічылася, што вось добра гэта калі там, значит, у цябе дзеці, у цябе ўнукі, у цябе род працягваецца, ўсё добра. Не, у яе гэтага не было. У яе сын нарадзіўся адзіны, у яе гэты сын памёр, загінуў, быў укрыжаваны, у яе гэты сын знік, і няма яго. Вось. Так, нейкі быў момант у яе, калі яна так была з сваім сынам, так, яна яго выгадавала, яна яго вырасціла. Але потым сказалі, што ён шалёны, што ён сышоў з глузду, што ён вар'ят, і вось ён там дзесьці цёгаецца па свеце, нешта там абвяшчае, на самой справе ён толькі падрывае там устоі. Гэта не зусім не тое зямное шчасце, пра якое мы бы марылі. Але з другого боку, паглядзіце, дарагія браты і сёстры, гэта, гэта Божая перспектыва, гэта Божы план, гэта Божы шлях, які Бог рыхтуе, я думаю, рыхтаваў не толькі Багародзіцы, але часта гэта шлях і часта сустракаецца ў чалавечым жыцці. Шлях праз цярпенні, шлях праз пакуты, шлях праз нейкія выпрабаванні, шлях праз тое, што не ўмесціцца ў гэтым свеце і ў чалавечым разуменні як нейкае такое шчасце зямное, нейкія такія зямныя, там не ведаю, радасці, але гэта шлях, які вядзе да шчасця или да шчасця не толькі таго чалавека, які гэтым шляхам ідзе. Вядзе да шчасця шмат каго, бо Багародзіца, ахвяраваўшы сваё жыццё Богу, сказаўшы яму так у добравешчанні, яна не сябе зрабіла шчаслівай, яна ўсіх нас зрабіла шчаслівымі, яна ўсім нам шчасце прынесла, яна ўсім нам прынесла збаўленне. Что было бы, коли бы она сказала: а не, пробачь меня, анёл, я не хочу быть маці Збавителя, я хочу просто быть звычайнай жанчынай, мець звычайнае чалавечае шчасце. Напэўна, яна бы жила там сабе шчасліва. Добрая таксама, яна ж была пабожная жанчына, нічога з ёй не здарылася, бо Бог бы яе за гэта бы не пакараў. Але што было бы з намі тады? Людзям давялося бы, не ведаю, колькі чакаць, можа, давялося бы, напэўна. Можа быць,
год, може стагоддзя, може тысячагоддзя до того, як прийде іншая женщина, яка скаже так Богу. Так, это, конечно, уявне, все такі розважальні конструкції, некі такі мари, напевно, чоловічі, але тяжко нам подумати, що би здарилося, коли б не народився Збавитель тоді, коли він народився. Що було б зараз з нами? Ми б, звісно, напевно, Бог нас не покинув у своїй милосердності, але це був вже некий інший шлях, більш покутний, більш неприємний для нас людей. Ось. Сказавши так, Богородиця віддала своє життя, але віддала своє життя Богу. Отдала себе на випробування і покути, отдала себе на терпіння, але про це дає нам збавлення, про це приносить нам збавлення. И глядите, дорогие братья и сестры, мы, не только мы христиане, я думаю, люди с продвеку разважали про сенс человечего терпения, про сенс того, что люди, переживают в своем житті некие злыбеды и покуты. И что это отбывается не только тому, что человек был дренный, и что его Бог за это покарал. Нет. Але ми бачимо, є терпіння, яке чоловік несе, здається, несправедливо, здається, що він такого зробив. Але ось приклад Богородиці, приклад добровіщення, приклад того, може бути, ясного, світлого і радісного моменту, який був у її житті, але який так само вів її про випробування до збавлення не тільки власного, але й збавлення і нас. І з нами так відбувається. Наши терпения, наши покуты, наши некие неудачи, то, что мы отрымливаем в нашем житті, здається, оно нам крижом, магчыма, это шлях до збавлення не только для нас, але и для когось вокруг нас, для наших близких, для наших знайомих, для тих людей, які терпять побач з нами, терпять несправедливость, терпять гвалт, терпять покуты. Для нас это может быть шанс супероживать Богородице, супероживать Богу, супероживать нашему Збавителю, який так само для нас терпить, який для нас віддав своє життя на крижі. І ось він такий радісний з одного боку день, а з другого боку день, який так само несе некую печать смутку. Давайте так само подумаем про свое життя, подумаем про свои терпения, охвяруем их Богу, пустим Бога у наше життя. Не здарма гэты день так само День незалежности нашей краины, День воли у нашей краине. Наша краина пройшла и проходит нелегкий шлях. Так давайте мы так само и у життя нашей краины, у всех эти злыбеды и прикрости, які зараз відбуваються з нашою країною, з нашими людьми, з нашими близькими, можливо, знайомими, сябрами. Давайте ми і це Богу охвяруємо, туди Бога пустимо. Нехай Бог розбирається з усім цим, що відбувається. Ці спробували ми ніяким чином вирішити усі ці проблеми? Так, спробували, не отрималося. Так нехай зараз Бог з цим розбирається. Давайте ми, так як і Богородиця, скажемо так само у нашому земному житті. Ми, слуги Твої, нехай буде по слову Твоєму. Ось. І дозволимо Богу так само не просто допомогти нам, але поставити все на своє місце. Амінь.